Бывае, сябар становіцца настаўнікам. Часам мы атрымліваем ад сяброўства значна больш, чым чакалі. Сёння я распавяду вам рэальную гісторыю дзвюх жанчын, якая пачыналася з непажаданых падзей, а на выніку стала натхненнем для ўсіх нас. Думаю, паслухаўшы яе, кожная прыгадае канкрэтнага чалавека са свайго жыцця, якому ты асабліва ўдзячная. А магчыма, ты і сама захочаш стаць для кагосьці сябрам-настаўнікам. Запрашаю на утульную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Прыемна зноў быць разам. Я, Тацяна Немчанінава, вельмі ўдзячная, асабліва нашым пастаянным слухачкам. У нас ужо ўсталявалася сувязь. І раз вы тут, значыць, тое, чым я дзялюся ў праграмах, адгукаецца вам, прыносіць карысць і робіць ваше жыццё лепшым. Магчыма, вы маглі б дзяліцца з некім у размовах з местам некаторых выпускаў, або даць спасылку на тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі», або на YouTube. Мы ўсе маем патрэбу ў духоўнай падтрымцы, але адначасова і самі можам стаць такой падтрымкай для кагосьці. Сёння я распавяду гісторыю Алесі, якая знайшла і сяброўку, і настаўніка там, дзе не чакала. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Наша гераіня Алеся была вымушана пераехаць у іншы горад праз перавод мужа па працы. Для яго гэта давала добрыя перспектывы павышэння заробку, але жонку такія перамены зусім не радавалі. Яна не хацела пакідаць свой дом. Алеся і Раман былі маладой сям'ёй. Ім было ўсяго па 18, і яны ажаніліся толькі паўгады таму. Думка пакінуць свае сем'і і пераехаць у вялікі горад была страшнай. Яны нікога там не ведалі, яны ніколі не жылі так далёка ад бацькоў. Што здарыцца, калі хтосьці з іх захварэе? Што, калі Рома страціць працу? У іх не будзе побач ні сяброў, ні сваякоў, якія б іх падтрымлівалі. Але выбару не было, ім патрэбны былі грошы, і яны пераехалі. Жыццё ў вялікім горадзе апынулася нашмат даражэйшае, таму Алесі давялося знайсці працу. Гэта было няпроста. Але пасля 2 месяцаў пошукаў ёй нарэшце прапанавалі працу сацыяльнага супрацоўніка для пажылых людзей. Яна адчула палёгку, што цяпер мае працу, але на самай справе ёй не падабалася ідэя даглядаць за старымі. На папячэнне Алесі далі спадарню Маргарыту, 85-гадовую жанчыну ў інвалідным вазку. Няпростая задача, Алеся лічыла такое размеркаванне несправядлівым. Ёй маглі б даць каго-небудзь палягчэй, старыка, якому не патрэбна столькі дапамогі. Яна была настроена песімістычна і па шчырасці зусім не хацела даглядаць Маргарыту. Маргарыта была вельмі ціхай і адзінокай старушкай. Аднойчы Алеся запыталася: «У вас няма ніякіх сваякоў?» Маргарыта адказала, што яе муж памёр, а потым нечакана дадала: «У мяне 3 дзяцей і 7 ўнукаў. Але яны не наведваюць мяне, бо лічаць цяпер бескарыснай. Я патрапіла ў аварыю і не магу рухацца. Я сумую па іх і хацела б пагаварыць з імі, але калі я што-небудзь кажу, яны смяюцца і кажуць: у цябе такія старамодныя ідэі, таму я больш нічога не кажу». Аднойчы Алеся прыйшла на працу вельмі раззлаваная на мужа. Яна не размаўляла з ім усе выходныя і неяк незаўважна выгаварыла ўсе свае праблемы і перажыванні маўклівай Маргарыце. І бабулечка ненавязліва дала зразумець дзяўчыне, што тая несправядлівая і што ёй варта папрасіць прабачэння ў Ромы. Іншым разам, калі Раман захварэў і Алеся не ведала, што рабіць, Маргарыта расказала ёй, як прыгатаваць лекі дома. Гэта сапраўды дапамагло яму акрыяць, і стаўленне Алесі да бабулі змянілася. Неяк яна шчыра сказала: «Ого, Маргарыта, вы так шмат ведаеце пра ўсё. Ваша сям'я вельмі шмат губляе».
Неўзабаве Алеся зразумела, што можа пагаварыць з Маргарытай пра што заўгодна. Пра праблемы са здароўем, пра кулінарныя рэцэпты, пра цяжкасці ў шлюбе. Яна дзялілася сваімі праблемамі, і кожны раз Маргарыта была побач і слухала. У старушкі было столькі мудрасці, і заўсёды яна была гатовая дзяліцца ёю. Калі Алеся зацяжарыла, яна была вельмі ўсхваляваная і падзялілася сваёй радасцю з Маргарытай. Усе 9 месяцаў Маргарыта была побач і падтрымлівала яе. Перад родамі, калі Алесі было крыху страшна, Маргарыта змагла супакоіць яе. Іх адносіны былі цудоўнымі. Маргарыта адчувала сябе карыснай, патрэбнай і любімай, а Алеся адчувала падтрымку і кіраўніцтва гэтай мудрай сталай жанчыны. Маргарыта стала настаўніцай Алесі. Гэта яшчэ не канец гісторыі, але я хачу крыху паразважаць пра яе. Дарагая дзяўчынка, магчыма, ты адчуваеш сябе пакінутай або бескарыснай праз свой немалады ўзрост ці з нейкай іншай прычыны. Гісторыя Маргарыты паказвае, што мудрасць, якую ты атрымала, каштоўная, каб дзяліцца ёю з іншымі. Ты, як і наша гераіня, можаш змяніць чыёсьці жыццё. А магчыма, ты адчуваеш сябе як Алеся, разгубленай, трывожнай, адзінокай, жывучы ў далечыні ад блізкіх. Ты можаш знайсці настаўніка, жанчыну сталага века, якая мае вялікі жыццёвы багаж і можа дзяліцца з табой. У яе не заўсёды ёсць ідэальныя адказы, але яна можа быць побач, каб дапамагчы, падтрымліваць і накіраваць цябе найлепшым чынам. Быць жанчынай – дар Божы. Мы разбіраем рэальную гісторыю дзвюх жанчын, маладой Алесі і пажылой Маргарыты. І зараз паслухаем, што было далей. У Алесі нарадзіўся хлопчык, яна назвала яго Мацвей. Быць маці было цудоўна, ёй падабалася назіраць, як расце яе маленькае дзіця, але ёй было страшна, калі ён хварэў. Яна не ведала, што рабіць. Часам ён плакаў, і яна не магла супакоіць яго і заўсёды звярталася да Маргарыты. Калі ў Мацвея пачалі рэзацца зубкі, Маргарыта расказала ёй пра некаторыя хатнія сродкі ад болю. Маргарыта не заўсёды знаходзіла адказы на пытанні Алесі і шчыра казала: «Я не ўпэўненая ў гэтым, Алеся, дазволь мне спачатку памаліцца, а потым пагаварыць». І ведаеце што? Алеся здзіўлялася, але шмат разоў пасля малітвы Маргарыта знаходзіла адказ, які ідэальна падыходзіў для гэтай сітуацыі. Гэта заінтрыгавала Алесю, і аднойчы яна спытала: «Маргарыта, навошта вам маліцца перад адказам на маё пытанне?» І тая адказала: «Я не ведаю ўсяго. Затое ведаю, што адзіны, хто мае ўсе адказы на кожную сітуацыю, гэта Ісус. Я адкрыла для сябе гэта шмат гадоў таму, калі памёр мой муж. Тады мне было вельмі сумна, і я не ведала, як буду спраўляцца са сваімі дзецьмі. У мяне не было ні працы, ні грошай. Сяброўка расказала мне пра Ісуса і пра тое, што ён можа дапамагчы людзям, якія запрашаюць яго стаць часткай іх жыцця. Я не ведала, як гэта зрабіць, таму проста сказала: «Ісусе, я чула, што ты сын Божы, што ты прыйшоў на зямлю шмат гадоў таму, бо ведаў, што мы, людзі, маем патрэбу ў табе. Мы робім рэчы, якія не падабаюцца Богу. Хлусня, рабаванне, забойствы, блуд і многае іншае аддзяляе нас ад Бога. Ты прыйшоў і памёр на крыжы, каб прыняць пакаранне, якое мы заслугоўваем за свае паводзіны. Сяброўка сказала мне, што калі я паверу ў гэта і папрашу цябе быць часткай майго жыцця, ты пашлеш Дух Божы, каб жыць ува мне. Яна сказала, што тады я адчую дзіўны спакой і што ты дапаможаш мне жыць лепшым жыццём тут, на зямлі. Ісус, ты мне патрэбны. Калі ласка, увайдзі ў маё жыццё». І сапраўды, пасля той малітвы у Маргарыты з'явіўся спакой. І яна адчула, што можа быць удавой. Кожны раз, калі ёй даводзілася прымаць цяжкае рашэнне, яна звярталася да Ісуса. І неяк ён заўсёды даваў адказы. Маргарыта распавядала Алесі: «Часам, калі я чытала Біблію, раптам нейкія словы ў ёй аказваліся ідэальным адказам на маю праблему. Іншым разам сяброўка давала мне мудрую параду. Часам праблема вырашалася пасля малітвы, а часам я адчувала ціхі ўнутраны голас, які вёў мяне да правільнага адказу».
Зараз мы паслухаем натхняльную музычную кампазіцыю, а потым даведаемся працяг гэтай гісторыі. Ты панізіў сябе самога, прыняўшы вобраз раба, зняважыў сябе, стаўшы паслухмяным, ажно да смерці крыжовай. Дух намасціў цябе і паслаў, добрую навіну несці ў Богім, адпусціць змучаных на волю і даць сляпым азарэнне. Езу, ты улюбёны сын Айца спрадвечнага, будь праслаўлёны, будь праслаўлёны. Пашлі мяне зноў у сіле свайго духа, каб абвясціць тваю волю. Прымі маё жыццё, за табой хачу ісці я і служыць братам маім. Езу, ты улюбёны сын Айца спрадвечнага, будь праслаўлёны, будь праслаўлёны. Езу, ты улюбёны сын Айца спрадвечнага, будь праслаўлёны, будь праслаўлёны, будь праслаўлёны. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Мы слухаем гісторыю дзвюх жанчын. Маладая Алеся дала пачуццё патрэбнасці сталай Маргарыце, а Маргарыта стала яе старэйшым сябрам і дарадцам. Алеся зразумела, чаму Маргарыта моліцца, перш чым параіць нешта сваёй маладой сяброўцы. Калі яна не ведае, што рабіць, Ісус дае ёй падказку. Але яна не зусім разумела, як Ісус, якога мы не бачым, можа даваць адказы. Маргарыта патлумачыла гэта словамі з Евангелля ад апостала Яна. Перад смерцю Ісус сказаў сваім сябрам, што не пакіне іх адных і папросіць Бога паслаць свой дух жыць у тых, хто верыць у яго. Ісус сказаў: «Калі ж прыйдзе дух праўды, то будзе весці вас да ўсякае праўды, бо не ад сябе гаварыць будзе, але будзе гаварыць тое, што пачуе, і абвесціць вам тое, што мае прыйсці». Алесе вельмі спадабаліся гэтыя словы, і яна сказала: «Я таксама так хачу. Быць маці страшна, я не заўсёды разумею, ці правільна я прымаю рашэнне, не заўсёды ведаю, што лепш для Мацвея. Я хачу запрасіць Ісуса ў сваё жыццё, каб ён дапамагаў мне». Маргарыта дапамагла Алесе памаліцца ў першы раз у яе жыцці. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Як склалася жыццё Алесі далей, мы даведаемся крыху пазней, а зараз я хацела б прачытаць вам урывак з майго любімага Евангелля ад Яна, раздзел 1, верш 12. «А тым, што прынялі яго, дало яно ім уладу дзецьмі Божымі стацца, тым, якія вераць у імя яго». У сваім першым пасланні Ян піша: «Глядзіце, якую любоў даў нам Айцец, каб нам называцца дзецьмі Божымі». Прымі гэты каштоўны статус Божай дачкі, моя дарагая сяброўка. Ты не адна, не разгубленая, не забытая. Твой нябесны Айцец пячэцца пра цябе кожную секунду, нават калі ты спіш. Ён дапаможа табе ўсё вырашыць і зусім справіцца.
Быць жанчынай – дар Божы. Як вы думаеце, ці з'яўляецца малітва просьбай да Бога зрабіць тое, што мы хочам? Просьба – гэта важная частка малітвы. Ісус заклікаў нас: прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце і знойдзеце, стукайце і адчыняць вам. Але здараецца такое, што мы просім і не атрымліваем. Было ў тваім жыцці такое? Давай паслухаем, што далей казаў Ісус. Ці хто з вас, бацькі, дасць сыну камень, калі ён папросіць хлеба? Або калі ён папросіць рыбы, ці дасць яму змяю? Якія б вы ні былі дрэнныя, вы ведаеце, як даваць добрыя рэчы сваім дзецям. Таму тым больш Айцец ваш нябесны дасць дабро тым, хто просіць у яго. Мы не заўсёды ведаем, што для нас ёсць дабро. Магчыма, тое, што мы просім, насамрэч не карысна для нас. Божы план заўсёды лепшы. І калі ён не даў табе тое, што ты прасіла, значыць, мае нешта значна лепшае. У малітве нам варта шукаць не свае жаданні, а Божы адказ. Наша гераіня Алеся добра засвоіла гэты пункт. Яна пачала запытваць у Бога, якое яго бачанне на яе жыццё. Пасля малітвы пакаяння яна адчула цудоўны супакой. Гэта і быў супакой Божы. Цяпер яна ведала, што можа рабіць усё тое ж самае, што і яе дарагая сяброўка і настаўніца. І яна сама магла прасіць Ісуса дапамагчы ёй у любой сітуацыі. Сын Алесі бачыў прыклад сваёй маці, чуў яе малітвы, ён рос у Божай прысутнасці, і калі стаў дастаткова дарослым, ён таксама выбраў жыццё з Ісусам і даверыўся яму. Дарагая дзяўчынка, давай і мы пашукаем Божы супакой. Памолімся разам. Дарагі Господ, я прашу Цябе дараваць мне за тыя часы, калі я рабіла ці казала нешта, што не падабаецца Табе. Я разумею, што гэта аддзяляла мяне ад Цябе, але я хачу наблізіцца. Я веру, што Ісус памёр на крыжы, каб зняць з мяне пакаранне і каб я магла стаць бліжэй да Цябе. Я хачу, каб Ты кіраваў маім жыццём. Калі ласка, дай мне мудрасці. Дапамажы мне быць любячай і разумеючай жонкай, добрай і цярплівай маці. Падказвай мне ў любой сітуацыі найлепшы выбар. Амен. Стою в захоплении, няма другога, як ты, такога магутнага, як ты. Няма другога, такога Бога, такога цудоўнага, як ты. Няма другога, такога Бога, такога цудоўнага, як ты. Стаю в захоплении, няма другога, як ты, Jesús, такога магутнага, як ты, як ты. Няма другога, такога Бога, такога цудоўнага, як ты, Jesús. Няма другога, такога Бога, такога цудоўнага, як ты. Адзін і ты ёсць, і тваё імя. Можаш всё змяніць ты, можаш
Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы пачулі гісторыю Алесі, як яна знайшла цудоўнага настаўніка Маргарыту. Але яна знайшла больш, чым чакала. Маргарыта давала Алесе не толькі карысныя жыццёвыя парады, але і расказала, як яна малілася Богу. На выніку Бог дапамог Алесі ў няпросты перыяд яе жыцця. А як наконт цябе, сяброўка? Ці задумвалася ты, што можаш уплываць на жыццё іншых людзей? Ці звяртаюцца да цябе па параду? Магчыма, ты ўжо настаўнік для кагосьці іншага, а можа, ты знаходзішся ў падобнай сітуацыі, як Алеся. Табе патрэбна парада. У якой бы сітуацыі не знаходзілася, ты можаш зрабіць тое самае, чаму Маргарыта навучыла Алесю, звярнуцца да Бога і папрасіць яго дапамагчы табе і накіраваць цябе. Ён любіць цябе і клапоціцца пра кожную сферу твайго жыцця. Ён абавязкова адкажа на тваю малітву. Ён дасць табе самае лепшае рашэнне, бо Ісус – твой самы лепшы сябар. Пра сяброў і настаўнікаў, якіх мы атрымліваем як падарунак ад Бога, верш Ніны Мацяш «Сябрыня». Не знадзейвайся, перажыві, хоць якая ды ёсць патоля. Намарозіць радня па крыві, адагрэе радня па долі. Скруха зашмаргай, перарві. Ёсць лагода на боль, на скруху, адрачэцца радня па крыві, паратуе радня па духу. Праўду гэту, як ёсць, прыві да сцяжыны далейшага руху. Будь здарова, радня па крыві. Будь бессмертна, радня па духу. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, я б хацела пачуць і вашыя гісторыі. Вы можете напісаць мне на e-mail womenofhopebell у адно слова @gmail.com або па адрасе Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224020, горад Брэст 20. І далучайцеся да тэлеграм-каналу «Жанчыны надзеі». Я, Тацяна Немчанінава, развітваюся з вамі і ўжо чакаю наступную сустрэчу. Няхай Бог дабраславіць вас, пачуць яго адказ на вашыя пытанні. Господ мой, так было заўсёды. Ты, Господ мой, заўсёды будзе так. Ты, Господ, што скараю все народы, нясу твоё перамогі сцяг. Ты, Господ мой, так было заўсёды. Ты, Господ мой, заўсёды будзе так. Ты, Господ, што скараю все народы, нясу твоё перамогі сцяг. Цябе, мой Бог, хочу хвалить, Табе своим жыццём служить и обещать твою хвалу всему сусвету. Табе, мой Бог, хочу спявать, Тебе всем сердцем вывышать и обещать твою хвалу всему сусвету. Ты, Господ мой, так было заўсёды. Ты, Господ мой, заўсёды будзе так. Ты, Господ, што скараю все народы, нясу твоё перамогі сцяг. Ты, Господ мой, так было заўсёды. Ты, Господ мой, заўсёды будзе так. Ты, Господ, што скараю все народы, нясу твоё перамогі сцяг. Тебе, мой Бог, хочу хвалить, Тебе своим жыццём служить и обещать твою хвалу всему сусвету. Тебе, мой Бог, хочу спявать, Тебе всем сердцем вывышать
Послухай серце своє і наповні його любов'ю, отдай до конца тому, хто не бачив яє ніколи. Руку свою протягни до того, хто з тобою побач. У очі його зазирні, ти убачиш там небеси, тільки щирі кроки любові роби, откриваючи серця своє. Звери свечи, что темно житьем своим, и неспынно раби добром. Послухай голос Отца в глибині свого серця, і як малое дитя просто йому довірся, а чуй, як душа твоя імкнеться до Бога, і тільки разом з Христом ти сапраўды будешь вольным. Иисус даст тебе силы идти далей. Только в сердце любовь запали. Звери свечи, что темно житьем своим, и неспынно раби добро. Звери свечи,